Гэта праграма «Наперад у мінулае». Мы распачынаем новы сезон чарговай вандроўкай. Пакідаем сталіцу і рушым на паўднёвы захад, каб дадаць у агульную скарбонку яшчэ адную сотню старадаўніх беларускіх песень. Мы прыехалі ў Слонім менавіта ў гэтым раёне і будзем шукаць песню для арт-гурта «Беларусы». Пакуль я дабіраюся да месца, знаёмцеся. Усім прывітанне. Вы сёння сапраўды у студыі арт-групы «Беларусы», дзе мы ствараем свае песні, свае творы. Ой, дзяўчына, ой, малада, Галіна, постой. Ой, приснився сон дивненький, ой, приснився сон дивненький, помер брат раненький. Ой, я сяду да й поеду, ой, я сяду да й поеду, своего братка отведаю. Сестра во двор заезжает, сестра во двор заезжает, брата оконца закрывает, брата оконца закрывает, брата оконца закрывает, да с женою размовляет. Нездарма кажуць, калі чалавек таленавіты, ён таленавіты ва ўсім. І зараз мы зойдзем у госці да Ніны Тарасаўны, удзельніцы «Шалаўчанкі», і разам у гэтым пераканаемся. Едет сестра из вокол. Сестра это все почула. Я узоры бяру, соседка вышивала, я ў яе бяру. Там другая ці трэця, дзе ў каго угледзіш. Бывае, што і ў горадзе, дзе ў каго, ну, дзе пападзе. Тихо, братко, не пугайся. Тихо, братко, не пугайся. С хлебом, солью не ховайся. Хлеб и солью есть у Мы, як былі маладыя, сабіраліся, прыйдзем з работы і на вячоркі. Сёння ў аднаго, заўтра ў другого. Хто вяжа, хто вышывае, хлопцы ў карты граюць, у даміно, хто што. І мы сабіраліся ўсё время зімою. Хлеб, соль буду обмакать, хлеб, соль буду обмакать, да слезами заливать. Дує ветер, ой, дує повяває, а мати у долоні, дай про життя питає. Можа, Ніна Тарасаўна і не памятае, як узнікла іхняя вёска, а вось даследчыкі адшукалі ў адным з архіўных дакументаў першыя звесткі пра Шылавічы. Згодна з імі, паселішча ўзгадваецца пад 15 стагоддзем. У прыватнасці там гаворыцца, што дачка князя Пяцігорскага мела ў пасагу апроч іншых уладанняў Шылавічы. Шэрая водка, дай на море ночує, дай на море ночує. Працягваем паглыбляцца ў мінулае вёскі Вялікія Шылавічы Слонімскага раёна. Вы вяртайцеся ў сталічную сапраўднасць. У нас зараз кіпіць праца, ідзе рэпетыцыя. Мы пазнаёмімся з кожным удзельнікам калектыва. Аляксандр Кавалёў, тэнар, выкладчык універсітэта культуры, Віталій Зюскін, таксама наш тэнар, але зусім іншага плану. Далей Раман Юркоў, драматычны барытон, лаўрэат фестываля Гран-пры «Залаты шлягер», Ігар Рэцівых, адзіны бас, самы ніжэйшы голас у калектыве. Ну і напрыканцы я, як заснавальнік і мастацкі кіраўнік Валерый Шмат. Так, раз, два, три, четыре, раз. Я бы рада с тобой ночевать, я бы рада с тобой ночевать, ды боюсь, ругать будзе мать. Разам! Я бы рада с тобой ночевать, ды боюсь, ругать будзе мать. А у нас рэпетыцыя працягваецца, а вы можаце вярнуцца ў вёску. Ой, светит месяц, ой, светит ясно, на небе месяц золотой. Моє серденько да саду чує, що милий ходит до другой. Ой, он все ходит, а я все бачу, я все равно его люблю. Я его люблю, за ним страдаю, забыть его я не могу. Ой, надоели тые цветочки, то и в саде, то поливай. Ой, надоели тые ухажеры, то их люби, то забывай. На что ж меня мать и родил, на что красоты мне дала? Лепей же в море меня не утопила, як я маленькою была. У 1999 годзе Галіна Ёрш і Вольга Шлыковіч заснавалі свой асаблівы прататып шылаўчанкі. А куды раней у 86-м у вёску пераехаў Святаслаў Манькевіч, якому таксама ёсць чым пахваліцца. Моє серденько на саду чує, що милий ходит до другой. Ну, сначала была какая-то у меня необходимость возникла дома. А потом почитал учебник, кстати, за седьмой класс по труду. И немножко-немножко и получилось. В огороде буркун ягодок не родить, в огороде буркун ягодок не родить, а кум да кумы, что вечера ходить. Мой первый лучше не вспоминать. Сейчас уже даже везде я, хоть бы десяток какой-нибудь, я свой уже узнаю издалека. Я жито, ой, нигде меня сиком не было бито, ой, нигде меня сиком не было бито. Маленькие эти формы, это здесь сын, невестка. Он увлекается, он сам немножко работает, ну, любитель, просто от души делает. Я сидя, я возьмелю. Ой, кумка моя, принесу я гречки. Ой, кумка моя, принесу я гречки. Ой, нигде не неси, не треба суперечки. Ой, нигде не неси, не треба суперечки. Ой, кумка моя, принесу я сало. Ой, кумка моя, принесу я сало. Ой, приди, принеси, я давно чекала. Ой, приди, принеси. Апроч старажытных рамёстваў, якімі бавіць вольны час Святаслаў Манкевіч, шылаўчане захоўваюць багата легендаў. Кажуць, калісьці ў вёсцы быў камень-следавік. Па павер'ях, ён ратаваў ад галаўнога болю. Пасля таго, як адна пані змачыла вадой са слядка вочы свайго сабачкі, камень згубіў цудадзейную сілу. Пакуль тут у Вялікіх Шылавічах мы працягваем слухаць цудоўныя беларускія народныя песні, там у Мінску арт-гурт «Беларусы» спрабуе адабраць адную з іх сабе ў рэпертуар. Ой, дзяўчына, ой, малада, Галіна, постой. Вы зноў у студыі арт-групы «Беларусы», а ў гэтым памяшканні мы займаемся, калі можна так назваць, харэаграфіяй альбо пастаноўчымі элементамі да нашых канцэртаў. Таму што мы стараемся, каб канцэрты былі не толькі спевам, але з элементамі шоу. Царкве ў вёсцы Вялікія Шылавічы амаль 200 гадоў. Як ні дзіўна, за гэты час яна ні разу не зачынялася. Дарэчы, кіраўнік калектыву Зоя Зімніцкая з'яўляецца рэгентам, а астатнія ўдзельніцы пеўчымі царкоўнага хору. Пакуль тут, у Вялікіх Шылавічах, мы працягваем слухаць цудоўныя старадаўнія беларускія народныя песні, там у Мінску арт-гурт «Беларусы» спрабуе адабраць адну з іх сабе ў рэпертуар. А вы ізноў сёння з арт-групай «Беларусы». Основное время отнимает у меня работа, но если есть свободное время, я люблю читать книги, смотреть хорошие фильмы. Я совмещаю свою работу в арт-группе «Беларусы» и при этом преподаю в университете культуры. И я очень люблю заниматься спортом. Например, в прошлом году я поставил личный рекорд, присел со штангой более 200 килограмм. А ты еще и в церкви поешь? Да, по выходным пою в храме, в церковном хоре. А я просто книгоман. Помимо любимой работы, я зачитываюсь книгами. Я в основном играю в видеоигры. Ясноглазые, светлорусые, белорусы мы, белорусы мы, белорусы мы, белорусы мы, ясноглазые, светлорусы. Шаноўныя сябры, зараз вы ізноў вяртаецеся ў вёску, а мы едзем на студыю, каб запісаць канчатковы варыянт нашай песні. Танцы. Ягодой не будзе. Паехаў в Адэсу, а мне сказаў: расце дзеўка аж на трэцюю вясну. Росла дзеўка, росла красна, расці перастала. Ждала, ждала міленькага, да й плакаць і стала. Плачце, вочы, плачце, карыя, такая ваша доля. Палюбіла казачанька пры месяцы стоя. Не я яго палюбіла, палюбіла маці, заставіла сваю дочку ручнічкі даваць. Мы ж з вамі працягваем слухаць шылаўчанку, якая відавочна натхняецца цудоўнымі краявідамі Слонімшчыны. Мяркую, у іх жа чэрпае натхненне і мясцовы жыхар Віктар Гурскі. Чацвёртым шоўкам шытым ручанькі звязала. На этом месте когда-то росла ель, и она уже была больших размеров. Мы решили ее подарить на усадьбу Шиловицкую, возле клуба восстановить ее. И я ставил пень специально, чтобы сделать мухомор. Ой, у лузе каліна стаяла. Ой, у лузе каліна стаяла, пад калінай Галіна гуляла. Сам придумал, пришло в голову, решил так, чтобы под корень не резать, а немножко выше и оставить, украсить. Галіна гуляла. Ой, Галіна, румянае лічка. Ой, Галіна, румянае лічка, паначуй ты са мной адну ночку. Ну, в основном что? Цветы садим, искусственное озеро сделал, чтобы делал с такой мыслью, чтобы меньше полоть, да там приходится больше работать. Я бы рада с тобой ночевать. Я бы рада с тобой ночевать. Да й баюся, ругать будзе. Віктар Гурскі, як бачыце, асвойвае сучасную прафесію дызайнер наваколля. А вось раней, згодна з успамінамі адной з жыхарак вёскі, у Шылавічах зараблялі сабе на жыццё тым, што шылі кажухі, капелюшы ды абутак. Быццам адсюль і пайшла назва вёскі. Ой, Галіна, не бойся нічога. Ой, Галіна, не бойся нічога, я на свеце не зрадзіў нікога. Ой, Галіна, не бойся нічога, я на свеце не зрадзіў нікога. Я не зрадзіў ні птички маленькой. Я не зрадзіў ні птички маленькой. Я не зражу тебе, маладзенькай. Я не зрадзіў ні птички маленькой. Я не зражу тебе, маладзенькай. А Галіна усё гэта чула. А Галіна усё. заснула, а Галіна ўсё гэта чула, ад радасці лягла, да й заснула. Як праснуўся казак маладзенькі, як праснуўся казак маладзенькі, на дварэ быў дзянёчак. Вось мы і пакідаем Вялікія Шылавічы, што ў Слонімскім раёне Гродзенскай вобласці. І пакуль вы слухаеце, якой атрымалася старадаўняя народная песня ў выкананні арт-гурта «Беларусы», мы працягваем вандроўку і кіруемся ў наступную вёску, у якую даведаецеся праз тыдзень. Итак, мы вместе с арт-группой «Беларусы» закончили работу над песней «Ой, у лузе каліна стаяла». Выбралі гэту песню, таму што нам паказалася, што менавіта толькі яна адпавядае мужчынскаму настрою, таму што ў ёй няма канкрэтна зварота ад імя дзяўчыны. Аранжировку получилось сделать достаточно быстро, и мне кажется, что вместе с вокалом и со всеми инструментами, которые звучат, вкупе это дает очень интересную музыкальную картину. Я думаю, что работа получилась хорошая, и сейчас вы ее услышите. Супер. Ой, у лузі каліна стаяла, ой, у лузі каліна стаяла, пад калінай Галіна гуляла. Ой, у лузі каліна стаяла, пад калінай Галіна гуляла. Ой, Галіна, румяная лічка, ой, Галіна, румяная лічка, паначуй ты са мной адну ночку. Ой, Галіна, румяная лічка, паначуй ты са мной адну ночку. Ой, дзяўчына, ой, дзяўчына, ой, малада, Галіна, пастой. Ой, дзяўчына, ой, дзяўчына, ой, малада, Галіна, пастой. Я бы рада с тобой ночевать, я бы рада с тобой ночевать, ды боюся, ругать будем мать. Я бы рада с тобой ночевать, и ты боюся, ругать будем мать. Ой, Галіна, не бойся нічога, ой, Галіна, не бойся нічога, я на свеце не здрадзіў нікога. Ой, Галіна, не бойся нічога, я на свеце не здрадзіў нікога. Ой, дзяўчына, ой, дзяўчына, ой, малада, Галіна, пастой. Ой, дзяўчына, ой, дзяўчына, ой, малада, Галіна, пастой. А дзяўчына ад радасці уснула, а дзяўчына ад радасці уснула, пасмяяўся казача няўчула. А дзяўчына ад радасці уснула, пасмяяўся казача няўчула. Дзяўчына прачнулася і плача, а казача на коніку скача. Гей! Дзяўчына, ой, дзяўчына, ой, малада, Галіна, пастой. Ой, дзяўчына, ой, дзяўчына, ой, малада, Галіна, пастой. Галіна, пастой.